Сёлета фестывалю, які музычна выхаваў не одно пакаленне жыхароў Брэскай вобласці, спаўняецца 30 гадоў. У юбілейным фэсце сабраны разам і любімцы публікі, і новыя імёны. Першы вечар стаў своеасаблівай уверцюрай да свята. Падчас яго з урачыстым прывітаннем фестывалю выступіў прэзідэнцкі аркестр Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам галоўнага дырыжора Віктора Бабарыкіна. У Брэскім музычным форуме гэты калектыў удзельнічае ўпершыню. Президентский оркестр сегодня представил программу, называется она «Музыка советского кино». В основном, конечно, это музыка известная, это музыка Исаака Дунаевского, это Зацепина музыка. Нам приятно, что нас пригласили, президентский оркестр пригласили на этот фестиваль, что мы приняли участие. Но по теплоте аплодисментов, которые мы слышали из зала, я так понимаю, что нас приняла брестская публика. Упершыню пачула фестывальная публіка і ўзыходзячую зорку опернай сцэны з Китая Гэлімен Джу. А вось заслужаная артыстка Украіны, салістка кіеўскага тэатра аперэты Саламія Прыймак ужо любіміца мясцовых прыхільнікаў вакальнага мастацтва. Бязменны ўдзельнік студзеньскіх вечароў і прафесар Беларускай акадэміі музыкі, народны артыст Ігар Алоўнікаў. Афіцыйнае адкрыццё фестывалю адбудзецца 9 студзеня. Удзельнікамі юбілейнага форуму стануць каля 500 музыкантаў з 13 краін. Арганізатарамі форуму выступаюць брэсцкі абласны і гарадскі выканаўчыя камітэты, Міністэрства культуры, Беларускі саюз музычных дзеячаў, Брэсцкае абласное музычнае таварыства. Удзельнікаў фестывалю чакаюць таксама ў Жабінцы і Кобрыне. 10 і 11 студзеня ў гэтых гарадах адбудуцца фестывальныя канцэрты.